пошукі і адкрыцці, радасць творчасці і перамог. Разом з першым нацыянальным у праекце «Маладыя таленты Беларусі». Добрый дзень, паважаныя сябры, добрый дзень, паважаныя канкурсанты, шановныя педагогі, бацькі. Сёння мы завяршаем 6-й рэспубліканскі творчы радыёконкурс «Маладыя таленты Беларусі». У мінулым хвалюючыя конкурсныя імгненні. Ну а зараз настае, пэўна, самы радасны момант – цырымонія ўзнагароджання. Ну і паколькі наш конкурс музычны, мы проста павінны пачаць яго з музыкі. Я запрашаю на гэтую сцэну Патрыцыю Свіціну.